Аматарам эффектнай язды ўся ўвага, і не толькі ад супрацоўнікаў ДАІ, уладальнікаў самага гучнага транспарту абступілі і журналісты. Толькі цёплае надвор'е адкрыла мотасезон, у Мазырскім раёне ўжо здарылася першае ДТЗ. Каб у статыстыкі не было працягу, інспектары ДАІ выехалі на прафілактычны рэйд. Праверка спачатку па класіцы, хуткасць і дакументы, але галоўны іспыт дае шумамер. До 100 децибелаў лічыцца нормай. У выпадку перавышэння парушальніка спачатку папярэдзяць. Многія мотааматары спецыяльна пераабсталююць тэхніку, каб прыцягнуць увагу гукам, а гэта забаронена. Да таго ж жыхароў горада вельмі раздражняе. Изменение характеристик. Во-первых, это нарушение правил дорожного движения, нарушение требований технических нормативных актов и тем самым, издавая повышенный уровень шума, нарушают спокойствие, тишину граждан. При выявлении грубых нарушений правил дорожного движения среди мотоциклистов также будут принимать меры, связанные с наложением ареста на мотоцикл, с постановкой его на охраняемые стоянки, с назначением соответствующих экспертиз в случае выявления самовольного переоборудования или изменения конструкции мотоцикла. Мотааматар з брутальнай усмешкай на шлеме за рулём усяго другі год. Патэнцыял двухколага сябра ў гарадскіх межах не раскрывае, гаворыць, што пілатуе асцярожна. Не спеша, такое, как скажем, пенсионерский вариант. Недапушчальны ж варыянт адпраўляецца на штрафстаянку і экспертызу. Пакуль такіх парушальнікаў не знайшлі. Гомельскія мотоциклісты ўваходзяць у сезон акуратна. 18-гадовы дэбютант Дмітрый разумее і жыхароў. Погонять нет. Даже в безопасном месте? В безопасном не особо люблю. В темное время не особо, это круто. В дневное, если не сильно громко, если не превышает норму, то почему бы и нет. Сами ничего там не переоборудовались? Да нет, от прошлого хозяина все. У меня все нормально, все тихо. За некалькі хвілін рэйду супрацоўнікі ДАІ праверылі каля 10 мотоциклаў. Пакуль штраф ніхто не атрымаў і адразу яго і не дадуць. Закон у нас лаяльны, спачатку будзе папярэджанне і прадпісанне, парушэнне ліквідаваць. А вось з перавышэннем хуткаснага рэжыму меры ўжо больш жорсткія. І справа тут не ў грошах і не ў штрафе. Па статыстыцы вадзіцелі двухколага транспарту самая ўразлівая катэгорыя на дарогах. Так што ёсць нагода задумацца, пакуль не позна.